Працягваецца раніца чацвярга, і гэта значыць, што наперадзе выхадныя і пара будаваць планы, куды ж пайсці. Ну і пра самыя яскравыя падзеі гэтага тыдня і, мабыць, наступнага раскажа наш культурны аглядальнік Наталья Бібікова. Наталья, добрая раніца табе. Добрая раніца. Чакаем твоих каштоўных советаў. Ой, добрая раніца, паважаныя тэлегледачы. Хто з вас жадае адпачываць культурна, хто жадае ведаць пра тэатральныя і музычныя навінкі, запрашаю далучацца да нас, давайце разам атрымліваць асалоду ад чароўнага света мастацтва. Як заўсёды, ў гэты час вы маеце магчымасць атрымаць у падарунак квіткі на той ці іншы спектакль. І сёння такі падарунак для вас падрыхтаваў драматычны тэатр беларускай арміі. 12 студзеня калектыў тэатра і яго мастацкі кіраўнік Марына Дударова запрашаюць вас на квест-гульню ў двух дзеях па п'есе Антона Паўлавіча Чэхава «Тры сястры». Пасля таго, як Станіслаўскі назваў «Трох сясцёр» лепшай п'есай Чэхава, у ёй як у люстэрку адбілася сусветная тэатральная гісторыя апошняга стагоддзя. Кожнае новае пакаленне знаходзіла ў драме дома Прозарава болевыя кропкі свайго часу, грала інтанацыямі, зводзіла і разводзіла герояў, нават відазмяняла жанр ад вадывіля ледзь ці не да трагедыі. Ва ўсім гэтым шматгалоссі артыстам тэатра беларускай арміі патрэбна было знайсці ўласнае гучанне і не толькі забываць і не забываць пры гэтым пра аўтара. Жанр квест-гульні з аднаго боку дае артыстам свабоду, акрэслівае прастору і час як нейкі змадэляваны свет абмежаванага, ні да чаго не абавязанага існавання і магчымасцю пошуку і допуску памылкі. З іншага боку, у гульню ўцягваецца глядач, і, магчыма, менавіта ён кіруе віртуальнымі фігурамі персанажаў і дае ім балы ад за ўдала пражытыя сцэны. Жадаеце паспрабаваць стаць удзельнікамі гэтага незвычайнага квеста? Набірайце нумар 211 76 45 і адказвайце на маё пытанне. Сёння яно будзе не такое простае, як заўжды. Прэм'ера спектакля «Тры сястры» адбылася ў маскоўскім мастацкім тэатры МХАТ. У 1901 годзе ў пастаноўцы Станіслаўскага і Неміровіча Данчынкі. Пытанне для чэхазнаўцаў альбо для тых, хто спрытна валодае прасторай інтэрнэта. Якая актрыса ў тым першым спектаклі першая выканала ролю сярэдняй з сясцёр, ролю Машы? Чакаю вашых званкоў. А пакуль вельмі жадаю запрасіць вас на цудоўны фестываль. Каляды, якімі рознымі шляхамі прыходзіць ціхае святло вялікага свята ў чалавечае сэрца. І ёсць падзеі, якія запальваюць гэты дзіўны свет для ўсіх. Калядны праваслаўны міжнародны фестываль батлеечных і лялечных тэатраў «Нябёсы» несумненна адна з гэтых падзей. З 10 па 13 студзеня фестываль «Нябёсы» адкрые гледачу чароўны свет традыцыі батлейкі, новыя імёны і калектывы, новыя грані творчасці і таленту. Батлеечныя і лялечныя тэатры з 5 краін, 15 калектываў з Беларусі, Расіі, Літвы, Эстоніі, Украіны збяруцца пад скляпеннямі Свята-Елізаветінскага манастыра, каб разам падарыць свята тым, хто асабліва мае ў ім патрэбу. Збяруцца, каб абвясціць культурнае адзінства і адзінства ў веры, над якім не ўласныя межы палітыка, каб славіць каляды сродкамі свайго старажытнага па-дзіцячы радаснага мастацтва. Батлейка жанр вельмі маляўнічы з асаблівай арганізацыяй прасторы, прасякнуты глыбокай увагай да дэталяў. Гледачам будзе прадстаўлена магчымасць не толькі падрабязна пазнаёміцца з прыладай батлейкі, але і паспрабаваць сябе ў ролі лялечнікаў. Утульная камерная абстаноўка, у якой пройдуць спектаклі, невялікая светлая зала, адказнае стаўленне арганізатараў, прабачце, добразычлівая і самая шырая публіка, большасць з якой складаюць дзеці, усё гэта створыць выдатную гарманічную атмасферу. Гэты год для фестываля юбілейны, 5-й, і арганізатары шчыра запрашаюць усіх адзначыць разам з імі гэтае свята. Запрашаем, калі ласка. І яшчэ адзін анонс, прыгожы, святочны, таксама з даўняй багатай традыцыяй. Вялікі навагодні бал у вялікім тэатры традыцыйна пройдзе ў ноч на стары Новы год. У 2019-м вялікі навагодні бал у вялікім пройдзе ўжо ў 10-й раз. А тэмай гэтай ночы, якая звяжа адзінай ніткай усіх, хто прыйдзе ў тэатр, стане раман Гастона Леру «Прывід оперы». Адсюль цікавыя рэжысёрскія хады і тэатральныя рашэнні, заснаваныя на містыфікацыі, ілюзіі, таямніцы. Юбілейны год патрабуе нестандартнага падыходу, таму цуды пачнуць адбывацца адразу ж на балі, які ўрачыста адкрые гэты вечар. Рэжысёрам хацелася б здзівіць вас элементамі імерсіўнага тэатра, калі артысты нібыта з ніадкуль з'яўляюцца ў натоўпе гледачоў
узаемадзейнічае з публікай і злучаючы іх у сваю гульню. Абавязковай умовай для ўдзельнікаў балю з'яўляецца захаванне дрэс-кода. Дамам неабходна з'явіцца ў бальнай або вячэрняй сукенцы, у падлогу, а мужчынам у смокінгу альбо вячэрным элегантным касцюме. Шчыра жадаю усім прыемнага культурнага свята там, у Вялікім тэатры. А зараз мы кажам прывітанне гледачу, які ведае, хто першы выканаў ролю сярэдняй сястры Машы ў першай пастаноўцы па п'есе Чэхава «Тры сястры». Добрай раніцы. Добрай раніцы. Як ваше імя? Людмила. Людмила, вельмі прыемна. Чакаем ваш адказ. Это Ольга Книпер была. Так, сапраўды, гэта жонка, каханая знакамітага пісьменніка Антона Чэхава, актрыса Ольга Кніпер-Чэхава. Дзякую вам вялікі за ўдзел. Плануйце 12 студзеня паход у драматычны тэатр беларускай арміі. Я развітваюся і заклікаю, як заўжды, усіх адпачываць культурна. Вялікі Дякую, Таня. Наташа.